Моя тобі співать,
Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут за всеми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, хорошо вас вітаць у гэтую нядзельную урачыстасць. Распачынаем новы тыдзень нашага жыцця. І ўсё тое, што чакае нас на гэтым тыдні, ўсё тое, што актуальна цяпер мы перажываем, з чым змагаемся, можам скласці да алтара Езуса Хрыста. Мы, як сведкі ягонай перамогі над злом, над смерцю, над грахом, мы верым, што гэтай перамогай Ён хоча адарыць і кожнага з нас. Таму праслаўляем Бога за ягоную любоў, за ягоную прысутнасць у нашым жыцці. Сёння мы таксама праслаўляем Бога за двух маладых людзей з нашай парафіі, Тимофея і Валянціна, якія паспяхова здалі экзамен на міністранта-хараліста і сёння таксама далучацца да супольнасці міністрантаў. Гэта вялікая радасць для нашай парафіі. Сённяшнюю святую імшу цэлебрую, як звычайна, у 10 нядзелю за нашу парафію, за ўсе нашыя сем'і, за ўсіх тых, хто цяпер перажывае штосьці, хто церпіць, і ўвогуле за ўсіх нас, каб Божая прысутнасць, Божая любоў была нашым удзелам. Дорогие браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб пасвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Воды Иордану, радуйтеся, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую еўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі і браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброї волі. Молим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе.
Помолимся. Боже, Ты хочешь пребывать у сердцах праведных и щирых. Учини, каб мы, дякуючи Твоей ласцы, стали годным местом Твоего пребывания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан. Проклятий муж, який сподяється на чоловіка і у тілі бачить свою силу, а серце своє одворочує від Пана. Ён буде, як ядловець у степі, не убачить, коли прийде щастя, але буде жити у висохлих місцях на пустині, на соленой і безлюдной землі. Благословлений чоловік, який сподяється на Пана, і надія якого Пан. Ён буде, як древо, посаджене над водою, що пускає корені своє над потоком. Коли настане спека, і оно не боїться, і листя його застається зеленым. І в год засухи, і оно не буде хваляватися, і не перестане приносить плен. Это Слово Божие. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить за радой безбожних, и не взыходит на шлях грешных, и між насмешников не засядает, але в законе Пана Яго осолода, над им розважає у день и у ночи. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. І он буде, як древо, посаджене коля водного потоку, якое плод приносить у свой час, і листья його не вянет, а все, что он чинить ему, удається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі сльоз безбожних, яны, як мякина, что ветер разносит, поведає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, калі прапаведуюць, што Христос уваскрос з мёртвых, то чаму некаторыя з вас кажуць, быццам няма ўваскрашэння мёртвых? Бо калі мёртвыя не ўваскрасаюць, то і Христос не ўваскрос. А калі Христос не ўваскрос, то вера ваша марная, і вы далей у грахах вашых. Тады загінулі і памерлыя ў Хрысце. І калі мы спадзяёмся на Хрыста толькі ў гэтым жыцці, то мы самыя няшчасныя сярод людзей.
Але цяпер Христус уваскрос з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Радуйтесь и веселитесь, кажа Пан, бо великая вознагорода ваша у небе. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Езус сышоў з 12 уніз і стаў на раўніне. І быў там вялікі натоўп вучняў ягоных і вялікае мноства людзей з Юдэі і Єрусалема, з узбярэжных ваколіц Тыра і Сыдона. Тады ён узняў вочы свае на вучняў сваіх і сказаў: «Шчаслівыя убогія духам, бо ваша ёсць валадарства Божае. Шчаслівыя, якія цяпер галадаеце, бо насычаны будзеце. Шчаслівыя, якія цяпер плачаце, бо смяяцца будзеце. Шчаслівыя вы, калі ўзненавідзяць вас людзі і калі адрынуць вас і будуць зневажаць, і з-за Сына Чалавечага адкінуць імя вашае як зло. Радуйцеся ў той дзень і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода ваша ў небе, бо так паступалі з прарокамі айцы іхнія. Але гора вам багатыя, бо вы ўжо атрымалі сваё суцяшэнне. Гора вам, якія цяпер сытыя, бо галадаць будзеце. Гора вам, якія цяпер смяецеся, бо смуткаваць і плакаць будзеце. Гора вам, калі ўсе людзі будуць добра казаць пра вас, бо так паступалі з фалшывымі прарокамі айцы іхнія». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня мы у литургии слова могли выразно почуть такую двухбоковость. Это и у первом читании, и у псальме, и у другим, и у Евангелии мы чули, что есть те, кто счастливый, або благословленный, и есть те, кто несчастный, проклятый. Бог, подобно як у книзі Друга Законня, про Моисея, каже: «Вось кладу перед тобою життя и смерть, благословление и проклен. Выбирай, что хочешь». И вот сегодня Слово Божие пригадывает нам, что и то, чего нам так часто хочется, каб дзесьці прослизнуться посередине, вот, не атрымаецца. Что ты будешь альбо счастливый, альбо благословленный, альбо будешь несчастный, проклятый в этом житті. И все залежит от тебя, что ты выберешь. И каб лепш зразумець вот сённяшняе слово, скарыстаюся так толькі трыма такими вобразами. Першы вобраз – гэта дрэва, яго падказвае нам само першае чытанне і псальм сёння. Другі вобраз – гэта футбольны матч, а трэці вобраз – гэта саколік. Вось, калі казаць пра дрэва, сёння такі зразумелы нам вобраз. Глядзіце, можна уявіць, што нашае жыццё вось гэта дрэва. І ведаем, што тое, адкуль дрэва бярэ сілы, каб жыць, это в якім месцы? В каранях, карані. Так? І вось пытанне, куды гэтае дрэва пускае карані. Сёння першае чытанне кажа: «Шчаслівы чалавек, які вось у сваім жыцці спадзяецца не на чалавека,
не на ўласныя сілы, а на пана. Ён як дрэва, якое вось над водным потокам засаджана. І нават калі спёка, нават калі розныя абставіны страшэнныя здараюцца, дрэва падлучана правільна. Яно ведае, адкуль чэрпаць сілы, ведае, што трэба расці. Праблема інакш, калі б дрэва пусціла карані да нейкай, не ведаю, лужыны непадалёк. Да? Тут не трэба глыбока, да? Лужа ёсць, вось туды карані пушчу. Ці нават узіралася і цешылася сваімі ўласнымі пладамі. Тады дрэва, яно асуджанае на тое, каб у хуткім часе завянуць, як толькі прыйдзе першая спёка. Так ёсць і ў нашым жыцці, браты і сёстры. Мы, конечно, усе, калі павярхоўна запытацца, вось, хто твой Бог, напэўна, адкажам, канешне, мой Бог – это Пан, адзіны той, які аб'явіўся нам. Але калі рэальна паглядзець на нашае жыццё, на нашу штодзённасць, пра што мы кожны дзень думаем найбольш, пра што мы перажываем, куды найбольш ідуць нашыя сілы, чаго мы найбольш баімся, то можам заўважыць, што далёка не Бог з'яўляецца нашым Богам, далёка не гэты Пан, які аб'явіўся нам у Езусе Хрысце. Часта гэта можа быць, мы часта жывём вось такімі штодзённымі клопатамі, якія замяняюць гэтага Бога. Часта вось, не ведаю, бабулі, жанчыны, да, вось вельмі многа сіл укладаюць сваіх дзяцей, унукаў, да, вось там насабіраць трэба, пенсію падкладваць, вось, каб адукацыю атрымаў, каб вырас на хорошага чалавека, каб зарабляў нармальна. І вырастае, і сапраўды адукацыю атрымлівае. А потым такая бабуля кажа: вось, вырас, вялікі чалавек ужо, але ні разу мне не пазваніў. І так вот бывае, што сіл столькі ўложана, столькі перажыванняў, сколькі малітваў за яго было, а неяк шчасця не прыбавілася. Вось, і гэта такі адзін з невялікіх прыкладаў. Можа так падобна быць і з нашымі будоўлямі, і з нашымі рамонтамі, і з нашымі пасевамі, з чым заўгодна. Мы многа сіл укладваем, і гэта не значыць, што гэта дрэнна. Ці таму дзеці, унукі, ці пасевы, ці дамы. Але калі гэта становіцца крыніцай нашага жыцця, то у хуткім часе мы будзем расчараваныя, адчуем сябе няшчаснымі, адзінокімі. І сёння Бог хоча нас перад гэтым, вось, у гэтым вобразе дрэва нас так забяспечыць. І пытае кожнага з нас: куды ты пускаеш свае карані? Адкуль ты бярэш сэнс свайго жыцця? Што надае табе сэнс? Хто надае кірунак твайму жыццю? У каго ты пытаешся, што табе сёння рабіць? Чыю волю ты хочаш у гэтым жыцці выконваць? Другі вобраз, сёння, калі слухаў апостола Паўла, ось, вобраз мне футбольнага матча прыйшоў. Ён кажа, што ёсць уваскрасенне. Калі мы не ўверым у ўваскрасенне Хрыста, то мы самыя няшчасныя з усіх людзей. Калі верым у Хрыста вось толькі прыкладваючы да сённяшняга жыцця. Гэта, як ведаеце, глядзець футбольны матч і паглядзець толькі першы тайм. Да, ось. Не ведаю, я з дзяцінства балею за адну футбольную каманду, вось, з горада Манчестер. Вось, яна мяне прывучыла, што футбол трэба глядзець заўсёды да канца. Заўсёды, нават калі яны выйграюць, то пад канец могуць прайграць. Альбо наадварот, калі прайграюць, то пад канец звычайна нешта здарыцца і могуць перамагчы. Падобна ёсць у нашым жыцці. Гэта не пра тое, што хачу такі лёгкі нейкі супакой, суцяшэнне даць, што калі сёння церпіш, ну пачакай яшчэ трошкі, яшчэ будзе другі тайм. Але мы ўжо маем абяцанне вось гэтай перамогі. І гэтая перамога дае нам сілы і надзею, каб гуляць гэты другі тайм. Калі футбаліст падчас футбольнага матчу не мае перад вачыма кубак, за які ён змагаецца, перамогу, то няма чаго выходзіць на гэтае поле, няма чаго выходзіць. І таксама мы, хрысціяне, калі мы забываемся, што нават гэтае цудоўнае жыццё, якое даў нам Бог, якое ўсё ж такі такое цудоўнае, але складанае, поўнае цярпенняў і болю, што яно не толькі гэта наш удзел, і гэта, і яшчэ больш. Вось тады мы можам ісці праз гэтае жыццё. І Бог запрашае нас не памінаць гэты факт, што ты і я пакліканы ўваскрэснуць, атрымаць жыццё вечнае. Гэтая праўда нам павінна дапамагчы ўжо тут, у нашых цярпеннях, у нашым жыцці. І трэці вобраз, гэта пра саколіка, такая гісторыя, так прачытаў недавно, што ў аднаго караля, які любіў паляваць, яму падарылі 2 маладых сокала. Ну, ён так пазваў сваіх прыдворных там, такіх вось дрэсіроўшчыкаў, які кажуць: ну вось,
навучыце іх паляваць. Будзе у мяне 2 класных сокала. Да? Вось, ну яны вучылі, ну і кажуць, слухайце, кароль, ну адзін супер, навучыўся, лётае, як шалёны, там ловіць здабычу, ўсё супер. А другі не ведае, нейкая хвароба здарылася. От як мы яго пасадзілі на ветку на дрэве, так і сядзіць, як курыца на сетках. Сядзіць і ўсё. І кормім яго там, не знаю, прыманку даём, заганяем, нічога не робіць, сядзіць і ўсё. І пробавалі спіхіваць, нічога не. Сядзіць вот уперты на гэтай. Ну і кароль не ведае, што рабіць. Прыдворных нейкіх магаў, варажбітаў там акаджвалі гэтага там, нешта там громкія гукі пускалі, а ён сядзіць і сядзіць і ўсё. І, карацей, прыходзіць адзін такі малады селянін, кажа, давайте я дапамагу. Вось. Ну, добра, схадзі, дапамажы. Ну, прыходзіць, все, лётае, як шалёны, все нормально. Кажа, што ты зрабіў? Ты што, варажбіт? Ён кажа, да не, я просто гэту ветку адпіліў. Вот і все. Вось. І так ёсць у нашым жыцці. Пра што гэтая гісторыя? Пра тое, што мы, браты і сёстры, вельмі часта знаходзім сабе такую галінку, знаходзім сабе такую ветку, якую так упіваемся, і ні за што не хочам адпусціць. От мы як уваб'ём сабе ў галаву, што маё шчасце толькі ў адносінах з гэтым чалавекам, ці вось у тым, што от я не ведаю, гэтага дасягну, ці іншага, ці ў дзецях, ці яшчэ ў чымсьці. І не дазваляем сабе зведаць, што такое жыццё веры, што такое жыццё ў свабодзе Пана. Лётаць паміж аблакоў яно цяжэй. Часамі ты самотны, часамі гэта рызыка, але гэта сапраўднае жыццё, гэта тваё пакліканне. І сёння Христос, калі кажа, што шчаслівыя убогія духам, шчаслівыя, которые голодныя, шчаслівыя, которые не маюць гэтай галіны, на якую аперціся. Чаму шчаслівыя? Таму што яны ў сваім жыцці будуць з нужды даже, будуць шукаць жыцця, будуць шукаць чагосьці сапраўднага. А от няшчасныя тыя, якія гэтую галіну знайшлі, іх не здвінеш з месца. Яны ўжо як бы атрымалі сваю ўзнагароду і нічога з імі не зробіш. Вось варта задаць сабе пытанне, да якога саколіка мы больш падобныя сёння ў нашым жыцці. Сёння Бог прыходзіць да нас са словам надзеі. Ён кажа, я бачу, што ёсць у тваім жыцці цярпенне, ёсць паражэнні, ёсць расчараванні, ёсць хваробы, ёсць моманты, дзе ты адчуваеш сябе адзінокім, я гэта ведаю. Але павер мне, што калі ты вось даручыш гэта мне, будзеш перажываць гэта ў маёй прысутнасці, калі ты будзеш гэта як бы дзяліцца са мною малітвай усім тым, што перажываеш, і верыць, што я цябе правяду праз гэтае цярпенне, то ты знойдзеш сапраўднае шчасце. Гэтыя вось нашыя голады, нашыя болі, яны якраз такі могуць быць, як тая сітуацыя, калі гэты малады селянін адпільвае вось гэтую галінку, каб нас асвабадзіць. Таму, браты, не спяшаймася хутка наракаць на сваё жыццё. Можа быць, сапраўды, дзякуючы таму, што мы нейкі боль перажываем, мы яшчэ ў Бога верым, мы яшчэ гэтага Бога патрабуем. Глядзіце, як знаёмы ёсць біскуп, які нунцый, які тут быў, потым паехаў у Брытанію, быў нунцыем. Ён казаў такое мне, што, кажа, у Беларусі людзі у асноўным вельмі моцна патрабуюць Бога, яны яго шукаюць. Таму што, не проста нам жыць. А вось, кажа, у Брытаніі адчуваю, што там дабрабыту больш усё ж такі. Да, што чалавек такі, як быццам бы такі, усыплены такі, нічога мне не надо. Піва і футбол, все, больш нічога не надо. Вось. Можа, варта падзякаваць Богу таксама і праславіць яго за ўсё тое, што дзесьці з намі здараецца. За тое, што яшчэ мы гэтага Бога шукаем, што мы яшчэ такія больш лёгкія на пад'ём. І заклікаю сябе і вас, браты і сёстры, даручыцца сёння Пану. Божа, аддаю табе ўсё тое, што перажываю. Аддаю свае голады, недахопы. Вось, Божа, будзь маім Богам. Хачу ў табе знайсці крыніцу свайго жыцця. Амен.
Няхай падыдуць хлопцы, якія павінны быць устаноўлены міністрантамі. Губко Валянцін, Станкевич Тимофей. Шановны айцец, ад імя гэтых хлопцаў прашу аб дапушчэнні іх да літургічнай службы у ступені міністранта хараліста і таксама аб удзяленні ім Божага благаслаўлення. Ці свядомыя хлопцы аб вялікай годнасці міністранта і яго абавязкаў? Былі аб гэтым навучаныя. Дарагія хлопцы, пасля адпаведнага прыгатавання, гледзячы на вашае шчырае прагненне, дапускаю вас да выконвання службы ў ступені міністранта хараліста ў літургічным сходзе. Цяпер вы будете рабіць знакі званкамі, падаваць ахвярныя дары і таксама на хвалу Божую служыць пану пры алтары. Просім наймілейшыя Бога Айца Усемагутнага, каб гэтым сваім дзецям, якія будуць пастаянна выконваць паслугу міністранта, удзяліў дапамогу да годнага выконвання літургічнай службы і да прыкладнага жыцця, якое адпавядае іхнім новым абавязкам. Божа, Ты стварыў чалавека, каб ён Цябе пазнаў, любіў і верна Табе служыў. Па Тваёй волі Самуэль, вялікі прарок выбранага народу, прыгатаваўся да будучых заданняў, служачы Табе ад дзяцінства ў святыні. А Твой адзінародны сын, наш Пан Езус Хрыстус, як 12-гадовы хлопец прайшоў доўгую цяжкую пілігрымку да святыні, каб разам з маці сваёй Марыяй і апекуном святым Юзафам злажыць пашану сыноўняй любові. Паглядзі ласкава на гэтых сваіх дзяцей, якія прагнуць Табе служыць як міністранты ў святыні Твайго касцёла. Удзялі ім ласкава жывой веры і любові, каб іхняя служба была Табе даспадобы і прыцягнула іншых да Цябе. Дапамагай ім, каб яны руплівыя ў службе алтара, былі таксама прыкладам, як сумленныя сыны ў навуцы, высакародныя ў паводзінах і прыкладныя, як вызнаўцы Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амин. Молімся. Божа, цэлы свет напоўнены Тваёй хвалой, якою Ты стварыў. Просім Цябе, паблагаславі і асвяці гэтае адзенне, якое будуць насіць падчас літургіі і набажэнстваў міністранты, выбраныя сярод Твайго народу для служэння Табе. Няхай гэтыя белыя комжы нагадваюць ім, дзякуючы Тваёй ласцы, што яны пакліканы да наследавання Хрыста, Твайго Сына, які аб'явіўся апосталам на гары перамянення у белых, як снег, адзеннях. Няхай будуць праўдзівым знакам жыцця ў яго ласцы і надзеі з мёртвых паўстання. Праз Хрыста, Пана нашага. На знак прыняцця да супольнасці міністрантаў вазьміце цяпер, дарагія хлопцы, асвечанае літургічнае адзенне, у якім будзеце служыць Пану падчас святых абрадаў. Вазьміце і шануйце гэтыя белыя комжы, якія выражаюць чысціню душы і азначаюць прыналежнасць да народу збаўленага, які святы Ян бачыў у белых адзеннях перад тронам баранка. Верна служы Богу і людзям падчас святой літургіі. Верна служы Богу і людзям падчас святой літургіі. Дарагія міністранты, для ўзмацнення вашай волі
Складзіце перад усімі свае абяцанні. Павялічылася супольнасць служачых пану ў літургіі касцёла. Радуемся і дзякуем Богу, ад якога паходзіць усялякае добрае прагненне. Няхай новым міністрантам дапамагае малітва, ахінае клопат нашай супольнасці, а іх бацькам няхай заўсёды спадарожнічае ласка і дапамога Пана і Збавіцеля нашага Езуса Хрыста, якому хвала і валадарства навекі вечныя. Дзякуючы Пану Богу, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спалення зышоў з неба. За нас, у Понтскім Пілаце, замучаны і пахаваны, на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і зышоў на неба. Зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Творцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны пост, прощення грахоў, і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў вечнасці. Дзякуючы Богу за яго дабрыню, узнесем да яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста нашыя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб усіх людзей ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Молимся за біскупа ўсяго свету, каб яны верна абаранялі даручанае ім вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молимся за народы, якія церпяць ад унутраных канфліктаў, каб яны знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Молимся за людзей, якія не прызнаюць Божых запаведзяў, каб яны распазналі ў іх мудрасць Айца, які іх любіць. Цябе просім. Молимся за тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб яны знайшлі сілы, патрэбныя для распачацця новага жыцця. Цябе просім. Молимся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молимся за нашу парафію, за ўсе нашыя супольнасці, асаблівым чынам за новаўстаноўленых міністрантаў, каб мы ўвесь час раслі ў нашай веры. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы ўмелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Божа наш Тварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага.
Помолитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай гэтая ахвяра нас очистить и обновить, и забеспечить вечную узнагороду тым, кто выконывает Твою волю. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, нашага Пана. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсюды абвяшчаем моц Тваю, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Боже Иисус, признаем Твою воскресение и желаем Твоего престолования. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых,
якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. От Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Баран Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Так
полюбіў Бог свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае.
Молимся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, яшчэ парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні касцёл прыбіраў. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем нямнога. У суботу 22 лютага свята катедры святога Пятра Апостола. Прыгадваем, што кожны чацвер з 16 до 18 у нашым касцёле адбываецца адарацыя найсвяцейшага сакраменту. Сардэчна запрашаем знайсці час і патрываць у Божай прысутнасці. Ну, здаецца, ўжо так каляда ў нас закончылася. Ну, вось, можа, яшчэ штосьці там хтосьці паявіцца, але ўжо цяпер шчыра дзякуем усім, хто прымаў у свае дамы братоў, хто цярпліва чакаў, хто таксама прабачаў нам розныя нязручнасці. Трошкі пазней, а думаю, што так праз 2 тыдні, пастараемся з братамі падрыхтаваць невялічкую справаздачу з нашага каляднага візіту. Такая аб'ява, запрашэнне 14 по 16 сакавіка гэтага году адбудуцца чарговыя выходныя з Францішкам, на якія браты капуцыны і францішканскі ордэн свецкіх сардэчна запрашаюць. Гэта такі уікенд для сем'яў і проста для дарослых людзей, які прысвечаны таму, каб пабыць і сам-насам з Богам і сустрэцца з другім чалавекам, чэрпаючы з досведу святога Францішка Асійскага. Вось, і таксама паспрабуем там на гэтым уікендзе разам падрыхтавацца да такога перажывання Пасхі, больш глыбокага. Запісацца на ўдзел можна, запоўніўшы маленькую анкету ў сацыяльных сетках парафіі, сёння закіну, і альбо у братоў. Таксама так з братам Сергеем просім аб малітве. На наступных выходных нас з ім не будзе. Вось, будзем праводзіць рэкалекцыі ў Петербургу. Вось, калі ласка, такія францішканскія таксама. Вось, просім аб малітве, каб маглі мы шчасліва дабрацца і вярнуцца. Ну і напрыканцы хачу павіншаваць Тимофея Валянціна за тое, што рашыліся, што так добра падрыхтаваліся да экзамену. Сапраўды, мы былі з братам Сергеем вельмі ўражаны такой падрыхтоўкай. І, канешне, падзякаваць бацькам за тое, што даверылі сваіх дзяцей, за тое, што таксама да касцёла прывялі. Хай Бог усім благаслаўляе. Шчыры дзякуй за супольную малітву. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михайле, Бережи нас у змаганні, супроть спокусов і пастора.